У 1927 годзе пад Мінскам загінуў намеснік старшыні сталічнага ДПУ Іосіф Апанскі. Яго смерць звязалі з англійскай разведкай, контррэвалюцыяй і нават сялянамі, якія жылі побач з інцыдэнтам. Навошта зусім розным сілам патрабавалася забіць Апанскага, кім ён быў, і чаму пасля яго смерці папаўзлі чуткі пра тое, што ён памёр за п'янага дэбошу. Мяне завуць Наста, гэта палатно расказваю вам, як 100 гадоў таму загінуў адзін з галоўных чэкістаў Мінска – Іосіф Апанскі. Іосіф Апанскі нарадзіўся ў вёсцы Сталярашкі ў Ковенскай губерніі. Гэта сучасная тэрыторыя Літвы. У 1897 годзе ў сям'і сялян. Там жа ён атрымаў першапачатковую адукацыю. У 1914 годзе пачалася Першая сусветная вайна. Ён бяжыць у Пецярбург, дзе застаецца жыць у бежанскім інтэрнаце і працягвае атрымліваць адукацыю. У Пецярбургу Апанскі ўступіў у вучнёўскі гурток, у якім гуртавалася рэвалюцыйная моладзь. Праз некалькі гадоў Апанскі са сваім гуртком далучыліся да Петраградскага камітэта РСДРП. Да лютаўскай рэвалюцыі Апанскі займаўся распаўсюдам нелегальнай літаратуры, арганізоўваў рэвалюцыйныя гурткі. Пасля некалькі месяцаў загадвае бальшавіцкай друкарняй, аж да кастрычніцкага перавароту. За гэты час яго шмат разоў арыштоўвалі, адзін раз амаль не забілі. Пасля перавароту Апанскага накіравалі на падпольную працу ў Літву. Калі Чырвоная армія заняла Вільню, яго там прызначаюць ужо на адказныя партыйныя пасады. У прыватнасці ён быў членам Віленскага гарадскога камітэту. У 1919 годзе Апанскага дасылаюць у Беларусь, якая была занятая палякамі. У 1920 годзе Апанскага прызначаюць намеснікам у асобным аддзеле 16-й арміі, якая размяшчалася ў Беларусі. У 22 годзе ён працаваў у ЧК ў Петраградзе і Самары. Ужо ў наступным годзе яго прызначылі начальнікам паграншколы ў Маскве. У 1924 годзе ён вяртаецца ў Беларусь. Тут ён становіцца намеснікам паўнамоцнага прадстаўніка АДПУ па беларускай ваеннай акрузе. У 1926 годзе Апанскага прызначаюць начальнікам беларускага аддзялення галоўнага мытнага ўпраўлення СССР. Пры ўдзеле Апанскага чэкісты распрацавалі аперацыю па затрыманні рускага рэвалюцыянера і кіраўніка партыі эсэраў Барыса Савенкова. У 1924 годзе Савенкаў разам з палюбоўніцай і яе мужам перайшлі польска-савецкую мяжу. Праз некалькі дзён іх арыштавалі на канспіратыўнай кватэры. Гаспадара кватэры гуляў той самы Апанскі. Дарэчы, жонка Апанскага праводзіла асабісты догляд затрыманай палюбоўніцы Савенкава і вельмі здзівілася шыкоўнай бялізні затрыманай. Савенкаў праз кароткі час памёр на Лубянцы. Па версіі чэкістаў скончыў жыццё самагубствам, але па іншай версіі яго забілі. З імем Апанскага ў Беларусі таксама звязаны пераслед беларускай інтэлігенцыі. У тым ліку за гэта ён быў узнагароджаны ардэнамі. 7 чэрвеня 1927 года Іосіф Апанскі разам з кіроўцам загінуў на пераездзе паўстанка Ждановічы пад Мінскам. Абставіны яго гібелі застаюцца таямнічымі і дагэтуль. Афіцыйна Апанскі паехаў у той дзень з Мінска на польска-савецкую мяжу, каб арыштаваць шпіёна. Разам з іншымі чэкістамі яны забралі шпіёна і везлі на дрызіне ў Мінск. У той час дрызіна была папулярным транспартным сродкам сярод сілавікоў. Дарогі яшчэ не былі так добра ўладкаваныя, а перасоўвацца па чыгунцы было самым хуткім спосабам. Але часам абслугоўванне дрызін і іх стан быў незадавальняючым, таму здараліся аварыі. У гісторыі з Апанскім сцвярджалася, што на чыгунцы падклалі выбухоўку, а забойства Апанскага было спланаваным. Разам з Апанскім загінуў кіроўца Мікола Голубеў, які быў чырвонаармейцам, а пасля перайшоў на працу ў АДПУ. Яшчэ 2 чэкісты, Федасенка і Карытаў, засталіся жывымі. Аднак існавала і іншая версія смерці Апанскага, якая распаўсюдзілася ў хуткасці пасля яго гібелі. Францішак Аляхновіч, які правёў за кратамі ў савецкай турме амаль 10 гадоў, быў знаёмы з Апанскім. Аляхновіч пакінуў успаміны пра Апанскага, якія сведчаць пра тое, што вядомы чэкіст любіў выпіць. Быў гэта бландын у сярэдніх гадах, добра адкормлены, са сверлячым поглядам гэпістага. З ягонага твару не зыходзіла іранічная усмешка. Пасля прыйшоў і Апанскі. Спазніўшыся, ён наліў сабе адразу цэлую шклянку гарэлкі, выпіў яе адным махам і закусіў ікрой. Гэты ўспаміны Аляхновіч апублікаваў ужо ў Польшчы, калі яго абмянялі на Тарашкевіча ў сярэдзіне 1930-х гадоў. У час, калі Аляхновіч быў за кратамі, здарыўся і той інцыдэнт з Апанскім, пра што пісьменнік таксама расказваў у мемуарах.
У гэтым самым часе здарылася яшчэ нешта, што давяло чэкістах да шалёнай злосці. Недзе на дарозе паміж прыгранічнай станцыяй Стоўбцамі і Мінскам выскачыла з рэек аўтадрызіна, у якой ехаў віцэ-старшыня менскага ГПУ таварыш Апанскі. Вязучы, як кажуць, схопленага на граніцы шпіёна. У часе катастрофы Апанскі і шафёр былі забітыя. Карытаў атрымаў раны, а надгранічная здабыча, шпіён, уцёк шчасліва. Савецкая прэса ў прычынах катастрофы бачыла справу рук контррэвалюцыянераў. У горадзе, аднак, хадзілі чуткі, якія дайшлі да нас у падвал, што сапраўднай прычынай катастрофы было п'янства Апанскага, які пад п'яную руку загадаў шафёру даць машыне надта вялікую скорасць. Дрызіна ляцела як шалёная. У адным месцы быў лёгкі закрут. Раптам ваганетка саскочыла з тору і грымыхнулася на пару метраў у бок. Гэтак расказвалі. Савецкая ўлада хутка знайшла вінаватых у смерці Апанскага. У той час паміж СССР і Великабрытаніяй існавала напружанасць. Таму ў арганізацыі забойства аднаго з галоўных чэкістаў Мінска абвясцілі брытанцаў і контррэвалюцыю. Загінуў ад рукі негадзяяў пагроза контррэвалюцыянераў у нашай краіне таварыш Апанскі, пісала Савецкая Беларусь. У тыя ж дні быў забіты савецкі пасол Войкаў у Варшаве ад рук ураджэнца Беларусі Барыса Каверды. Таму савецкая прапаганда настойвала на тым, што гэтыя акцыі былі загадзя спланаваныя. Апанскаму арганізавалі вялікае пахаванне ў Мінску. Труну Апанскага неслі Чарвякоў, Хацкевіч, Кнорын, Пілер і іншыя. Савецкая прэса ў тыя ж дні вяла рэпартажы з месца пахавання, пісала хвалебныя водгукі пра памерлага чэкіста і настойвала, каб народ выказваў сваю незадаволенасць з нагоды забойстваў Войкава і Апанскага. Пасля расследавання, якое праводзілі чэкісты па факце забойства Апанскага, былі арыштаваныя сем'і сялян, якія жылі непадалёк ад месца, дзе адбылася трагедыя. Сем'і Лукомскіх і Эйсмантаў выслалі ў Архангельскую вобласць. Мы ўжо наўрад ці даведаемся, што насамрэч адбылося з дрызінай Апанскага пад Мінскам. Але гэтая гісторыя добра паказвае, як працавала савецкая сістэма. Яна магла зрабіць героя з чэкіста, ворага з выпадковага селяніна, а трагедыю зручнай нагодай для новых рэпрэсій. І таму галоўнае пытанне тут не толькі ў тым, хто забіў Апанскага. Галоўнае пытанне, колькі людзей пасля яго смерці былі пакараныя проста таму, што сістэме быў патрэбны вінаваты. Дзякуй, што паглядзелі гэта відэа. Калі вам яно спадабалася, стаўце падабайкі і падпісвайцеся на канал. Далей яшчэ цікавей. Пакуль!